запечатанай Духам Святым. Нагадаю, мы звярталіся да гэтага ліста да эфесцаў тыдзень таму, у прошлую нядзелю, і мы гаварылі пра тое, што калісьці апостол Павел быў пастарам царквы, што ў Эфесе 3 гады ён пасіў царкву, там 3 гады. А у часы, калі было напісан гэты ліст, ён знаходзіўся ў Рыме пад хатнім арыштам. Да яго прыходзілі сябры, да яго прыходзілі вернікі, і ён дзяліўся з імі навукай хрысціянскай і настаўляў іх. І вось ён піша лісты. Шмат лістоў напісаў апостол Павел, і ўсе яны адрозніваюцца. Чаму? Таму што ў кожнай царкве былі свае праблемы. Да галатійцаў ці да галятаў ён піша ліст і намагаецца запэўніць іх, што яны сышлі з шляху Евангелія і звярнуліся да тэорыі выратавання па ўчынкам сваім. Таксама ён піша ліст да карынцянаў. Там свае праблемы былі ў гэтым. А вось у эфесцаў таксама свае праблемы. І мне здаецца, калі я чытаю першы раздзел, другі раздзел, што ў іх была вялікая праблема, якая ёсць і у сённяшніх хрысціян. Таму што пераважная колькасць хрысціян не ўпэўнена ў спасенні. Няма упэўненасці ў спасенні. І мне здаецца, што апостол Павел імкнецца заўпэўніць сваіх былых прыхажан, не прыхажан, конечно же, сваю былую царкву, якой ён пачынаў працаваць і якую ён заснаваў, запэўніць іх у тым, што яны выратаваны. І гэтае выратаванне, гэта збавенне яны згубіць не могуць. Но пастор Ігор месяц таму прапаведаваў на тэму, ці можна згубіць, можна ли потерять спасение. Усё гэта есть у сетцы і запісана. Добра. Так вось, гэта амаль што тое ж, толькі вот на старонках гэтага ліста. Мэта Паўла умацаваць упэўненасць у выратаванні, а, мабыць, кагосьці і заўпэўніць у тым, што яны выратаваныя, і ў тым, што гэтае выратаванне згубіць яны не могуць. І гэта вельмі, вельмі важная навука хрысціянская, упэўненасць у выратаванні. Чаму? Таму што калі мы упэўнены ў тым, што за намі стаіць Христос, што мы выратаваны, што збавенне гэта назаўсёды, а не толькі на нейкі час, тады мы упэўнены ў будучыні, і мы ведаем, што за намі стаіць Бог усемагутны, творца бачнага і небачнага. Ён за намі, ягоная моц. Ён стварыў гэты свет, ён стварыў усё, магутны Божы ўладар сусветаў. Ён за ўсім стаіць, і ўсё ў яго руцэ. І пачынаецца, конечно же, ліст ці пасланне са звароту і уславлення Бога, як заўсёды. Гэта 3 верша. І потым ён, мы пакуль што, потым ён кажа нам пра тое, што не нам, ці нам, каму ён кажа, эфесцам ці нам? І нам, і эфесцам. Ён кажа ў тым, што вернікі дабраславлены усякім духоўным дабраславеннем на нябёсах. Што за дабраславенне? Што за дабраславенне? А гэта, канешне ж, выбранне, прадвызначэнне і гэтых далей. Мы яшчэ вернемся да гэтага. І вось з 11 верша мы чытаем: «У ім, у Христе Иисусе, у ім, у якім і мы сталіся спадкаемцамі, былі мы прадвызначаны на гэтае паводле вызначэння таго, хто ўсё здзяйсняе паводле жадання волі сваёй». Ён так хоча. Хто так хоча? Бог так хоча.
Магутный Бог. Ён так хоча. Хто можа запярэчыць яму? Жадаць ці спаўняць жаданні свае. Каб быць нам на пахвалу славы Яго, нам, якія раней спадзяваліся на Хрыста. Гэта ж і пра нас таксама жа, не толькі да эфесцаў. У ім і вы, пачуўшы слова праўды, слова істины, слова праўды, Евангелие вашего збаўлення, і паверыўшы ў Яго, у Христа, запечатанные обетованным Духом Святым. Вось яна, запечатаны Духом Святым, які ёсць зарука спадчыны нашыя на выкупленне удзелу, на пахвалу славы Яго. Каб разважаць пра упэўненасць, спачатку я хочу пару слоў сказаць пра бяспечнасць. Ёсць такое паняцце бяспечнасць вернікаў. І бяспечнасць ці бяспека вернікаў, не бывае сапраўднай ці лжывай, не бывае. Яна ёсць, і яна не залежыць ад таго, ведаем мы гэта или нет. Ці ведае вернік пра гэта, ці не. Той, хто верыць у Хрыста, нават калі ён не верыць у бяспеку, ён у бяспецы. Так, гэта так. Таму што веруючы ў Хрыста мае жыццё вечнае. Так кажа Слово Божие. А вось упэўненасць гэта трошачкі іншае. Хтосьці мае гэтую упэўненасць, хтосьці гэтай упэўненасці не мае. І упэўненасць гэта непахісанае веданне таго, што ты у поўнай бяспецы. Ну, вось так, недзе так. У поўнай бяспецы. Гэта ўсведамленне таго, што у Хрысце мы маем і вечнае жыццё, у Хрысце мы маем і вечнае жыццё, і прабачэнне грахоў, і то, што мы з'яўляемся аб'ектамі асабістага клопату Божага. Ён клапоціцца пра кожнага з нас. Будучы, таму што мы дзеці ягоныя. І пра гэта мы якраз разважалі тыдзень таму. Я нагадаю трошечкі яшчэ пра тое, пра дабраславенні, якія мы атрымалі. Дабраславёны Бог і Отец Господа нашего Ісуса Христа, які дабраславіў нас у Христе усякім духовным дабраславеннем у нябёсах. Бо Ён выбраў нас у ім, во Христе, калі? Да стварэння свету. Прадвызначыўшы нас на усынаўленне сабе праз Ісуса Хрыста, у якім, у Хрысце, маем адкупленне праз кроў Яго, адпушчэнне грахоў. Ну вось, поўная чаша выратавання нашага. І гэта найважнейшае вучэнне аб упэўненасці, выратаванні. Яно, як я ўжо казаў, дае упэўненасць і спакой душам нашым, таму што за намі стаіць Бог. І вось мы чытаем у рымлянаў іншае пасланне ці іншы ліст апостола Паўла. Той, які сына свайго не пашкадаваў, але аддаў яго за ўсіх нас, як не даруе і нам з ім усяго. Караценькі такі сказ, але які глыбокі. Айцец не пашкадаваў сына, аддаў яго на пакуты і смерць. Дзеля чаго? Няўжо ён сказаў: «Ідзі памірай, а там уж што будзе, то будзе». Ці магчыма гэта такое? Не, гэта зусім немагчыма. І он не мог сказаць: «Сыне, ідзі, памрэш там, а ўжо там як будзе, так і будзе». Не, канешне ж не. Уладар сусветаў ведаў канкрэтна кожнага, за каго ідзе паміраць Христос.
Бо Ён выбраў нас перад стварэннем свету. Выбраў для выратавання. Прычын, па якіх людзі не маюць упэўненасці, шмат. Гэта і, напрыклад, чалавек не памятае канкрэтны дзень свайго зварота да Хрыста. Так, патрошку, і вось ён уже вернік. Хтосьці звярнуўся да Хрыста і памятае гэты час, гэты дзень. А хтосьці патрошачкі, і трапіў у Хрыста. І таму чалавек можа сумнявацца, а ці трапіў я, ці не? Ці выратаны я, ці не? А таксама адчуванне некай няпраўды, хлусні, упрадзівасці працэдуры, пра якую кажуць у некаторых царквах. Хто хоча мець вартаванне? Уздыміце рукі. Узнеслі рукі, вы выратаваныя. Ці так, ці не? Ці так, ці не? Не ведаю. Ці выхад наперад? Выйшаў. Паўтарыў малітву. Кім-то напісана ад сэрца майго. Сказано. Ты выратаны. Прыйшоў да хаты. Ці выратаны, ці не? Ці збаўлены, ці не? Ад грахоў. Як так можа быць? Таксама перашкаджае грэх, з якім мы змагаемся, але перамоч не можам. Калі так, тады што? Тады, мабыць, я і не навярнуўся да Хрыста, не маю збавення. Але гэта не так. Павел піша: «Бедны чалавек, хто пазбавіць мяне ад гэтага цела смерці. Добрага, чаго хачу делать, не раблю, а тое, што не хачу, злое раблю». Так хто апостол Павел? Гэта духовная вайна. Таму што плоть жадае супраціўнага духу. Так што грэх, мы ўсе грэшныя і ўсе грэшым. Яшчэ неразуменне таго, што Христос завяршыў справу збавлення нашага цалкам на крыжы. Цалкам. Бо ласкаю Божией вы избавленные. Поглядите на время прошедшее. Минулый час. Досконалый вид. Совершенный вид. Прошедшее время – совершенный вид. Совершилось! Вы избавленные уже. Збавленные праз веру. І гэта не ад вас. Божы дар. Бог падарыў, а потом змяніў думкі свае. Назад. Такога не можа быць. І яшчэ адзін момант. Людзі часта адчуваюць недахоп упэўненасці, таму што іх памылкова навучылі ў цэрквах лічыць сябе і свае справы галоўным доказам свайго выратавання. Няма учынкаў, няма выратавання. Так навучылі. Калі ты хрысціянін, калі ты навярнуўся, у цябе ўсё павінна быць добра, і ўчынкі таксама яны сведчаць пра тваё выратаванне. Гэта так сама можа, прытупіць упэўненасць нашу. Добра, а на чым мы можам, ці на чым будуецца упэўненасць? На Слове Божым. Толькі на Слове Божым. Прэч домыслы, байкі і казкі. Толькі Слово Божие. Павел піша: Бог добрословил нас у Христе всяким духовным добрословением. И Он выбрал нас до створения света.
прадвызначыў нас на ўсынаўленне праз Хрыста Ісуса, у якім у Ісусе Христе мы маем адкупленне праз кроў Яго усіх грухоў. Адкупленне ад усіх грахоў. Тады яшчэ на Галгофе адпушчэнне грахоў. І мы верым в гэта. Верым ці не? Канечне ж, верым. Верым, але трошачкі бывае і спатыкаемся. І Ян, гэта ўжо не Павел, у першым лісце піша: Бог даў нам жыццё вечнае, і гэтае жыццё у Сыне Ягоным. Хто мае Сына, мае жыццё. Хто Сына Божага не мае жыцця. Гэтае напісаў я вам, якія вераць у імя Сына Божага, каб вы ведалі. Ну, тое ж самае, што Павел. Каб вы ведалі, ён піша, каб вы ведалі, што маеце жыццё вечнае, і каб вы верылі у імя Сына Божага. Зноў тая ж самая праблема ў другіх цэрквах, што і Эфескай, што і ў нашых цэрквах сёння. Каб вы ведалі, ён піша, і каб мы ведалі, трэба звяртацца да Слова Божага, да тлумачэння апосталаў. Ну, добра, сёння мы маем жыццё, а заўтра згубім. Яшчэ раз, серыя казанняў, прапаведзей пастора Ігоря ёсць на нашым канале. А згубім, кажуць хтосьці. Мусіць, хтосьці з эфесцаў так і думаў. Таму апостол Павел піша: у ім, у Христе, у якім і мы сталіся спадкаемцамі. Ага. Спадкаемцамі чаго? Ці каго? Стали спадкаемцамі, наследниками. Чего? Или кого наследниками? Апостол Павел піша: верникам. Ён выбраў вас, предвызначыў на усынаўленне праз Ісуса Христа. Значыцца, спадкаемцамі Бога Айца. Спадкаемцамі не чаго, а каго? Бога Айца і, конечно же, чаго? Спачатку Айца. Ён магутны Божа. Ён уладар сусветаў. Ён вырашыў і предвызначыў усынавіць нас сябе праз Ісуса Христа. Прадвызначыў паводле вызначэння таго, хто, і гэта вельмі важна, хто ўсё здзейсняе паводле жадання волі сваёй. Усё робіць паводле жадання волі сваёй. Ён так хоча. Ён Бог. Ён так жадае. Творца ўсяго бачнага і нябачнага, нічым не абмежаваны Бог, моцны, праўдзівы, той, хто робіць усё паводле жадання волі сваёй, жадае, што? Даць нам спадчыну і усынавіць. І зрабіў гэта да стварэння свету. Дзеля чаго? Каб потым сказаць: не, я перадумаў, вы больш не будзеце сынамі маімі. Быць спадкаемцамі Айца і чагосьці. Штосьці мы трымаем з ліста да Карынцянаў. Або вы не ведаеце, што няправедныя валадарства Божага не возьмуць у спадчыну. Не знаете ли, что
неверующие, неправедные Царства Божьего не наследуют. Ага, значит, есть хтось, хто бяруць у спадчыну Царства Божие. И кто же это? Ты не прав. Конечно, праведные. Конечно, праведные. Яны бяруць у спадчыну гэтае Царства Божие, ці валадарства. Бо Ён выбраў нас у ім да стварэння свету, предвызначыўшы нас на усыновление сабе праз Ісуса Христа. І гэтыя ўсе дабраславення адбываліся на нябёсах да стварэння свету. І выбранне, і прызначэнне. Усё тады, калі нічога не было. А быў толькі Бог, Айцец, Сын, Святы Дух. І яны пагадзіліся у той справе, як яны выратуюць вас, якія былі выбраныя да стварэння свету. Дзіва дзіўнае. Дзіва дзіўнае, так адбылося. У ім і вы, пачуўшы слова правды, Евангелія вашага збаўлення і паверыўшы ў яго, запечатаныя абяцаным Духам Святым, які ёсць зарука спадчыны нашая. Ёсць зарука. Запечатаныя. Ад слова печатка. Ад слова печать. Гэта спасылка на закон Божий і на царскую печатку. Ерамія купляе по загаду Божьему зямлю, і мы читаем: «І я купіў поле ад Ханамаэля, сына дядьки майго, и адважыў яму срэбра», взвесил ему серебра, сколько надо, 17 сикляў срэбра, и написал домову, договор написал, и запечатал. Закон непохисный. Печатка Духа Святого – это таемный заповедный знак Божий, ягонай уласнасці над нами. Мы належим Яму. Мы ягоная уласнасць. Мы належим Яму. И хто спакусіцца на уласнасць таго, хто ўсё робіць паводле жадання волі сваёй. А ў чым воля ягоная? Таксама ў Слове Божым. Мы знаем, у чым воля ягоная? Ад Яна читаем: «Бо я зайшоў з неба, Слово Христа, бо я зайшоў з неба не для таго, каб чыніць маю волю, але волю таго, хто паслаў мяне. А гэта ёсць воля Айца». Вось пра волю. «Які паслаў мяне, каб з таго, што ён мне даў, нічога не згубіць». А калі ён даў? Да стварэння свету. То ён мне даў нічога не згубіць, але воскрэсіць усё ў апошні дзень. Гэта ж ёсць воля таго, хто паслаў мяне, каб кожны, хто бачыць Сына і верыць у Яго, меў жыццё вечнае. Гэта воля Айца. Творца хоча, і ён зробіць, так ці не? Ну, конечно ж. А хто ты такі чалавек, калі сумневаешься, быццам бы Бог марна жадае? Марна жадае. Кім ёсць Бог у тваіх вачах? Няўжо ты бачыш Яго як нямоглага старца з барадой, які сядзіць на воблаке? Не. Таму закон і забараняе рабіць выявы. Не. Творца ўсяго бачнага і небачнага, уладар сусвету, наш Бог. А чаму Дух абяцаны? А таму што ўсё гэта грунтуецца на стагоддзях Слова Божага. Спачатку слова Ісуса: «Вось я пасылаю абяцанне Айца майго». Не абецанага, а абяцанне Отца майго. «Вы ж заставайцеся ў горадзе Іерусаліме, пакуль не апранецеся моцаю звыш». Ну, гаворка ідзе, калі Ісус перад сваім узнесеннем на нябёсы ідзе. А вось Ёль
300 гадоў да падзей. 300 гадоў. Можете себе уявіць такую лічбу ў 300 гадоў назад. 200 гадоў, 250 гадоў была вайна 812 года, так? Ну, плюс-мінус. Што мы ведаем пра гэтую? Мы нават не ведаем, што шляхта воевала на баку Наполеона. Ну, хтосьці ведае, большасць не ведае пра гэта. Забыліся. Дык вось, за 300 гадоў да падзей піша: «І станецца пасля гэтага, я вылью духа майго на кожнае цела». Абяцае ёй 300 гадоў да падзей пяцідзясятніцы. «І будуць прарочыць сыны вашай дочкі вашы, старыя вашы будуць сніць сны, юнакі вашы будуць бачыць відзежы». І закіль 700 гадоў да падзей. 700 гадоў да падзей. Но я не ведаю, што адбывалася 1300 нейкім годзе. Ці была гісторыя, ці не ў той час. І ён піша, што мы памятаем пра тыя часы. «І я дам вам сэрца новае, і духа нового дам унутро ваше, і заберу сэрца каменнае з цела вашага, і дам вам сэрца з цела, і духа майго я дам унутро ваше». За 700 гадоў да падзей. Абяцанне. Усё грунтуецца на Слове Божым. Усё пабудавана на ім. І гэта абяцанне распаўсюджваецца не толькі на юдэяў, а таксама на язычнікаў ці паганцаў ці паганаў. Хто як перакладае і хто якім словом карыстаецца. Галятам, каб добраслаўленне Абрагама ў Хрысце Ісусе сталася на паганаў, каб абяцанне духа мы атрымалі праз веру. Мы з вамі, пагані ці паганцы. Пагані лепей гучыць, так ці не? Ну ці язычнікі. Усё адно, гэта пра нас. Праз веру атрымалі Духа Святога, алілуя, слава нашаму Господу. Дух і вера сыходзяць на чалавека разам. Чалавек не можа паверыць без Духа Святога. І калі Дух сыдзе, чалавек не можа не верыць. Дух Святы і вера ў Хрыста сыходзяць на нас. Алілуя. А з гэтым прыходзіць што? Абяцанае жыццё вечнае. Эфесо. У ім вы, пабачыш слово праўды, Евангелие вашего збавлення і паверыўшы ў яго, запечатаны абяцаным Духам Святым, які ёсць зарука спадчыны нашыя на выкупленне удзелу на пахвалу славы яго. Зарука і спадчына, яшчэ два слова. Зарука. Што такое зарука? Зарука – залог, гарантыя. Калі мы штосьці купляем, там вялікае штосьці там, ці аўто, ці што яшчэ там, дамовіліся, грошай няма, даем што? Заруку, залог. Такі залог, што гарантыйна, што прыйдзеш забіраць гэтую штуку. Канешне ж, нас падманваюць, калі мы недзе в інтэрнэце купляем штосьці і нам даюць гарантыю, але потым мы ні кампаніі знайсці не можам, ні таго, хто прадаў гэтае. Тым не менш, а гэта Духа Святога. Гэта зарука Духа Святога. І паглядзіце, і вось як ён абыходзіцца з намі. Мы пачытаем з Другозаконня 32 раздзела. Уласнасць Господа, мы гаварылі пра ўласнасць. Мы ягоная ўласнасць. Уласнасць Господа, народ ягоны. Ён знайшоў яго ў зямлі пустыннай, у зямлі пустой і бязлюднай, дзе выюць шакалы. Ён асланяў яго, даглядаў яго і захоўваў яго, як зрэнку вока свайго, як арол зрушвае гняздо сваё і кружляе над птушкамі сваімі, раскінуўшы крылы свае, бярэ іх і нясе на крылах сваіх. Так Господ сам вёў яго, як арол, на крылах сваіх, птушанят сваіх носіць. Так
Бог носіць народ свой на руках сваіх. Дзіўная карціна. Сам вёў яго. І вось, рымлянаў, хто адлучыць нас ад любові Христовай? Прыгнёт, ці ўсіск, ці пераследаванне, ці голад, ці галізна, ці небяспека, ці меч? Як напісана, за цябе забіваюць нас цэлы дзень, лічаць нас за авечак на зарэз. Але ва ўсім гэтым мы перамагаем праз таго, які полюбіў нас. Бо я ўпэўнены, што ані смерць, ані жыццё, ані анёлы, ані начальствы, ані сілы, ані цяперашнія, ані будучнія, ані вышыня, ані глыбіня, ані другое якое стварэнне не зможа адлучыць нас ад любові Божай, што ў Хрысце Ісусе Господзе нашым. Алілуя! Славім Яго мы, запечатаныя Духом Святым. Алілуя!